Мой радавод вёў летапіс свой плугам, і я радком чырвоным паразной. Мядзяны конь ішоў адвечным плугам, над князем сонцам поўняю княжной, пад князем сонца поўняю княжной. На вострай грыве крумкачы дрымалі і прагнулі гарачае крыві, а ваўкалакі з лесу цікавалі, каб паразнуў мядзяны конь з крыві. Былі сухмені і былі залевы, і страйкі хат, як прывіды, плылі. Тады алені, журавы і дрэвы да астравоў свой радавод вялі. Паток спадаў і ветер, як перхамі, сушыў палі і ажыўляў лугі. Птушыны шлях начных нябёс ад рама шукаў барознаў новыя кругі. Наша книга – это лес. Наш храм – это не храм в Иерусалиме, где проносились кровавые ахвяры, где забивали постоянно этих тельцов, где забивали голубов, скручивали головы. То ставление в этом плане у белорусов, что мы можем поспрачаться с еврейским народом.